Так здарылася, што Сяргей вельмі дрэнна спіць. Пасля турмы ён прасыпаецца ў 4-5 гадзін ранку, вельмі ціхенька заходзіць у другі пакой, каб мяне не турбаваць, сам сабе гатуе каву, сам снедае і ўжо калі я прачынаюся, ўжо можа мне нешта прыгатаваць. Ну тут залежыць ад таго, ці спяшаемся мы, ці мы едзем у адно месца, ці па розных. То бок дзень на дзень не падобны. Я памятаю, як ён прыйшоў, кажа: ось у цябе тут павуціна, трэба сняць. І канешне, ён з адсылкай на той час, які ён адбываў гэта незаконнае пакаранне, што яго маглі пасадзіць у ШИЗА за павуцінне ці за нейкую пыль. І таму ён кажа: я буду табе дапамагаць. Я кажу: ну добра, бо ў мяне не так шмат часу. З 20-го году мы жылі больш такімі рознымі жыццямі, бо Сяргей шмат працаваў, ён шмат ездзіў. Насамрэч мы не так часта і бачыліся. Можа, па выходных, калі ён вяртаўся дадому, заўжды быў вельмі заняты. А я наадварот, я была пастаянна дома, мы праходзілі з сынам працэс рэабілітацыі. Я была такая дамашняя, заўжды яго чакала са смачнай ежай і там дбала пра яго, а зараз мы вось неяк размяркоўваем нашы абавязкі. І, ну, канешне, тут розніца такая радыкальная на сённяшні момант. Але мне гэта падабаецца, што у мяне ёсць ужо нейкая іншая функцыя, і я не толькі там домахазяйка, якая глядзіць за дзецьмі, за мужам, але ёсць і абавязкі, адказнасці, і ён ставіцца да гэтага з павагай і пяшчотай.